Находите эту тварь и убирайте. Ці яшчэ больш конкретно убивайте. Это не слово из российского сериалу про бандитов. Это слово реального человека, докладней загад, які даваў былы міністр унутраных спраў Юры Караяў супрацоўнікам Губазік, сцвярджае ініцыятыва «Байпол». Сёння ў Беларусі адзначаецца дзень тэрарыстаў. Ой, прабачце, міліцыі. Пра яе і пагаворым неўзабаве. Будзе цікава. Студыя Белсат, Віталь Бабін. Не пераключайцеся. Заставайцеся з намі. Для меня вы представляете передовой отряд армии, добра, созидания, людей творческих. Ребята, спасибо вам! Сняли маску с меня и ударили 2 раза по голове, 2 раза по спине. Уже больше века белорусская милиция стоит на страже законных интересов граждан. Вы даже про это не думайте и не переживайте. Мы действительно вас никому не отдадим. Армія, дабрыні, стварэнне. Гэта, як вы здагадаліся, не пра народ. Так пра міліцыю сёння выказаўся Александр Лукашенко. Ход быў цяжкім для айчынных сілавікоў, аднак са сваёй галоўнай задачай з душэннем пратэстаў гэта армія дабрыні паводле дыктатара справілася. Хочу отметить, что Год Единства, наша традиционная церемония, имеет особый смысл. Как бы пафосно это ни звучало, для меня вы представляете передовой отряд армии, добра, созидания, людей творческих и, самое главное, нацеленных на результат. И это очень важно. Ведь нация, которая заботится о завтрашнем дне, может сплотиться и успешно развиваться только на позитивных идеях и делах. Еще раз поздравляю всех вас с этими заслуженными наградами. Они имеют свой особый вес в нынешней ситуации, как и звания, которые только что получили наши полковники. Это люди, которые как никогда заслужили их, пройдя через серьезные мужские испытания прошлого года. Это люди, на которых можно положиться. Это люди, способные защитить нашу страну. И вы, рожая для нас детей, должны быть абсолютно уверены, что не только вы и ваши дети находитесь под нашей железной защитой. Вы даже про это не думайте и не переживайте. Мы действительно вас никому не отдадим. Спадарства, вельмі часта вы просіце нас, журналістаў Белсату, не паказваць Лукашенку ў сваіх эфірах. Аднак, калі б не паказвалі мы Лукашенку, то як бы вы даведаліся, як гучыць крывадушша і зло. У сваю чаргу міністр унутраных спраў Іван Кубракоў лічыць, што у 2020 годзе супрацоўнікі міліцыі з гонарам выканалі свае абавязкі, нягледзячы на псіхалагічную і фізічную нагрузку.
Уважаемые сотрудники милиции, дорогие ветераны органов внутренних дел. Разрешите мне от себя лично, от руководства Министерства внутренних дел поздравить с профессиональным праздником Днем белорусской милиции. Уже больше века белорусская милиция стоит на страже законных интересов граждан. Менялось время, летели годы, но неизменным для сотрудников милиции остается одно – это обеспечение безопасности наших граждан. За время истории милиции нас неоднократно пытались проверить на прочность. В годы Великой Отечественной войны наши коллеги с оружием в руках отстаивали мир на родной земле. В лихие 90-е также сотрудники милиции с оружием в руках противостояли организованным бандформированиям, иногда ценой собственной жизни. И вот уже в современной истории в 2020 году нам также был брошен вызов. И сотрудники милиции, и военнослужащие внутренних войск этот вызов приняли. И несмотря на сложную оперативную обстановку, несмотря на угрозы сотрудникам милиции, угрозы нашим семьям, мы выстояли. И, я считаю, с честью выполнили свои служебные обязанности. Уважаемые коллеги, я сегодня хочу сказать огромные слова благодарности вам за вашу работу, за то, что вы делаете. Я хочу поблагодарить ваших родных и близких, тех людей, благодаря кому мы выполнили свои должностные обязанности. Я хочу сказать огромные слова благодарности нашим ветеранам, которые всегда с нами находятся в строю и всегда нас поддерживают. Уважаемые коллеги, счастья вам, здоровья, добра, всего самого-самого наилучшего. Я также хочу поздравить с этим праздником всех граждан Республики Беларусь, которые вместе с нами обеспечивают безопасность на улицах наших городов, нашей родной республики. Уважаемые коллеги, еще раз с праздником, здоровья, удачи и всего самого наилучшего. Ну, ось такое віншування від міністра внутрішніх справ Івана Кубракова, старшиню Об'єднаної громадянської партії, сябру Координаційної ради Миколая Козлова вызвалілі з цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў на Крэсціна, адпусцілі яго праз 72 гадзіны пасля затрымання, якое адбылося 1 сакавіка. Усяго на яго складзена ажно 3 пратаколы за непадпарадкаванне супрацоўнікам праваахоўных органаў. Ці справядлівае ўражанне, што сёння прадстаўнікі праваахоўных органаў вельмі далёкія ад сваёй прысягі, і ці магчыма ў такіх умовах рэфармаваць міністэрства ды вярнуць рэпутацыю міліцыі, разважае былы міліцыянт Миколай Козлов. Мне трудно сказать, что не хватило каждому отдельному силовику. Же нельзя рассматривать как вот большую такую общую массу. Это же силовики, это отдельные люди, у каждого там свой резон. Я не знаю, почему у большинства не хватило резона вот просто отказаться от беспредела. Мне трудно сказать. Но я уверен, что приличная часть силовиков просто ушли из системы, и они сделали свой выбор. И недавно мы слышали интервью Кубракова, где он там сожалел. Вот он сожалел о том, что силовики ушли. А я очень рад, что нашлись люди, которые вот приняли для себя это решение и ушли из этой системы, не захотели себя пачкать этим. Буквально сегодня освободился, и я видел как и нормальных людей, так и ненормальных людей в этой системе. Поэтому, конечно, вот происходит сейчас какой-то естественный отбор. Порядочные люди уходят или всячески уклоняются от беспредела. Да? И есть другая категория, которая делает это с удовольствием, с упоением. Вот мы знаем Карпенкова, министр Караев и все эти руководители. Они же ведь до сегодняшнего дня они продолжают репрессии. И причем это доходит до такой абсурдной формы, что просто невозможно в это поверить, что вот сегодня 21 век, да, вот мы век информационных технологий, они совершенно не стесняясь берут людей и просто фабрикуют дела, отправляют на суд, издеваются там в условиях ИВС, там не дают матрасы, не уводят на прогулку, то есть лишают их всяческих каких-то маленьких возможностей, которые предусмотрены законом в отношении задержанных или арестованных. И, наверное, так. И люди как бы делятся. Кто-то приходит, кто-то уходит. Но я вам скажу, что, наверное, еще немного. И в милиции останутся, наверное,
практически преступники. Потому что, не знаю, сознательно они делают это или несознательно, неосознанно, да, в силу там недостатка мозгов или недостатка знаний. Но каждый день они просто превышают свои должностные полномочия. Они совершают должностные проступки, а иногда и должностные преступления. Это происходит каждый день. И, по-моему, это уже даже перестали скрывать. Если раньше этого стеснялись и могли привлечь к ответственности, там, прокуратура, скажем, или суд как-то отреагирует, то сейчас мы видим, что они и в этих структурах тоже, собственно говоря, вот происходит вот эта замена порядочных людей на каких-то подонков. Я думаю, что вот эти возможности для превышения своих, для совершения преступлений должностных, конечно, прежде всего безнаказанность. Вот им настолько дали, и я это вижу, и это очевидно, настолько дали вот этот карт-бланш, да, вот эту возможность «делай, что хочешь», и тебе за это ничего не будет, что, ну, мне кажется, вот это основная причина. Они просто не опасаются даже то, что их там, не знаю, пожурят. Они настолько привыкли, вот мы видим по ситуации в Бресте, когда человека застрелили в затылок, это умышленное убийство. А в результате человека, который погиб, признали виновным. Но он может быть и с формальной точки зрения, хотя опять же здесь же речь идет о спецназовцах, об армии, у них нет никаких полномочий в этом смысле. Поэтому не знаю, какие там у них, насколько законны были их требования. С этим надо разбираться. И тем не менее, вот эти люди, которые застрелили, у них все хорошо, они отметили 23 февраля, сейчас, сегодня 4 марта, кстати, да, это День милиции, и, наверное, многие из этих людей, которые просто измываются над своими согражданами, отмечают и говорят, что мы милиционеры, мы на защите там чего-то закона. И в то же время мы каждый день видим, как этот закон попирается теми, кто, собственно говоря, должен отстаивать этот закон. И первое, что написано в законе о милиции, что их обязанность защищать права и законные интересы граждан. И когда мы это знаем и видим то, что творится на улицах каждый день. И, ну, я не знаю, возможно ли реформирование. Мне кажется, наверное, какая-то часть все-таки порядочных людей там есть, но те, которые запятнали себя преступлениями, безусловно, им нет места в силовых структурах. Мы знаем пример Грузии, да, где там абсолютно коррумпированная была милиция или там полиция, и которые достаточно короткое время смогли реформировать таким образом, что полиции начали гордиться. То есть как только сотрудники милиции начинают строго, ну, не знаю, подчиняться требованиям закона, да, строго стоять на охране вот этих интересов граждан, да, ну и появляется, отсюда и появляется уважение. Ведь нельзя уважать хулигана, нельзя уважать садиста, нельзя уважать убийцу. Ну нельзя. Можем сколько угодно об этом говорить, но перебороть себя нельзя. И в то же время легко уважать порядочного человека, которого видно, что он выполняет свои обязанности, строго придерживаясь закона. Для адных свята, для іншых дзень, які нагадвае пра злачынствы, якія амаль штодня, не пакладаючы сілы рук, чыняць айчынныя сілавікі. Гэта яны называюць нас фашыстамі, а самыя забіваюць да смерці Романа Бондарэнку. Гэта яны лжэсведчаць у судах, аднак хаваюць свае твары за балаклавамі. Это яны называюць нас быдлам, пачварамі і тлустымі абывацелямі, а крымінальнікі-злачынцы мы, журналісты, якія называюць рэчы сваімі імёнамі і кажуць праўду пра 0 праміля. З намі спадарства зараз на сувязі Олег Волчак, былы следчы, праваабаронца ініцыятыва «Правая дапамога насельніцтву». Добрый вечар. Спадар Олег, пытанне галоўнае. Ці сёння мы можам сцвярджаць, што Дзень міліцыі – гэта вось такое прафесійнае свята, якім айчынным праваахоўнікам сапраўды варта ганарыцца? За сегодняшний день, к сожалению, радости такой я не услышал от простых людей. Вот, в частности, мы сегодня 5 жалоб
помогали людям готовить, которых задерживали по административным делам, ну, по всем этим 23-4. И люди, конечно, возмущены, как составляются административные протоколы, как сотрудники милиции это все оформляют. Но больше возмущает, что просто невозможно даже отстоять это и в прокуратуре, и в суде. Вот это все. Поэтому сегодня праздника нету. И я вам скажу, что сегодня милиция, вы посмотрите, как все скромно прошло. Где вот гуляющие сотрудники с медалями, с орденами. Вот вспомните, 15 февраля ветераны афганцы, вот мы всегда приходим, да. 2 августа мы одеваем ордена на день ВДВ, ходим. 28 марта мы одеваем ордена и ходим. Смогут ли сегодня сотрудники милиции одеть вообще форму и пройтись в метро, и без маски еще при том? А мы, извините, 32 года прошло после войны в Афганистане, мы смело ходим, одеваем, и нам никто ничего не говорит. Поэтому сегодня праздника нету. И, к сожалению, авторитет милиции все безвозвратно утерян. Но это не мое мнение, это мнение всего народа с 9 августа. То, что произошло, такая боль и печаль, которая у людей сегодня. Это, знаете, вот сегодня обсуждали тоже с одной семейной парой, и они сказали, что в каждой семье, вот у них 2 человека прошли через репрессии. А у них в роду они посчитали нас около 90 человек. Вот представьте, только по одной семье 90 человек уже отключилось. Но учитывая, что у нас 40 тысяч, ну, официально то, что мы знаем, через административные процессы прошли, более 2300 обвиняемых, как нам уже сказали. Ну, я считаю, что это, наверное, 2 или 3 миллиона или 4 миллиона людей, кого коснулись эти репрессии. И какое будет уважение? Понимаете? У дзяржаўных СМІ даводзіцца, што міліцыя з народам, хаця відавочна, што пасля жніўня 2020 года хутчэй наадварот, міліцыя па іншых бок барыкад, аднак ўсё ж такі гэтае ведомства так ці інакш спрабуе павысіць свой рэйтынг, вось здымаюць, напрыклад, ролікі нейкія пра тое, як міліцыя бароніць ад злачынцаў беларускі народ, і разам з тым, напрыклад, сцвярджаецца, і ёсць такія факты, што колькасць ахвотных паступіць у тую ж акадэмію міліцыі, акадэмію МУС сёлета як ніколі нізкая. Пра што гэта сведчыць, спадар Олег? Ну, понимаете, сегодня опять власть забыла, что люди смотрят не белорусское телевидение, так? И не белорусские газеты не читают, как Советская Беларусь и другие. Сегодня смотрят социальные сети, независимых блогеров, независимые телеканалы, и отсюда формируется мнение о деятельности милиции. Поэтому сегодня говорить, что милиция меня или вас, или кого-то другого защищает, ну извините, когда в своем дворе люди выбегают прямо во дворе, забегают к нам во дворы, захватывают людей, которые, ну, не объясняют причины и увозят. Это что? Это защита людей, защита народа? От чего защита? Поэтому сегодня надо говорить о том, что милиции уже больше, к сожалению, не будет. Будет полиция Беларуси, ну, естественно, когда что-то поменяется. Будет совсем другая европейская полиция, где действительно будут уважаться права. Поэтому праздника нету. Да вы сами видите, какой праздник. Где на государственном телевидении, вот посмотрите, какой-нибудь большой концерт. Где с открытыми лицами мы их можем хоть в газетах увидеть, кого-то наградили, да? Нету этого. Понимаете? И сегодня соседи, вот даже мне говорили, люди сторонятся. Представляете, уже мы дожили с того, что люди сторонятся. Ну и вот, особенно вот после высказывания вот экс-министра МВД, ну как бы бывшего экс-министра, что нас надо всех убивать, ну извините, меня, ветерана боевых действий в Афганистане, моих коллег убивать. О чем вы говорите? И вот тут должен Следственный комитет и генпрокурор дать оценку этой записи, о которой сказали. Ведь это вообще призыв к боевым действиям. Я не понимаю вообще, о чем думает прокуратура и Следственный комитет, если что-то вспыхнет в Беларуси, вся же ответственность на них будет висеть, что они не предприняли профилактических мер. И они обязаны на это отреагировать.
Адзінае, што тут відавочна, што рука мые руку і нічога пакуль з гэтым зрабіць нельга, хаця, канешне ж, гэта прэцэдэнт на будучыню. Олег Волчак, былы следчы, праваабаронца, прававая дапамога насельніцтву, быў з намі на сувязі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Акурат спадар Олег закрануў вось гэты аўдыёзапіс, і сапраўды ініцыятыва «Байпол» апублікавала аўдыё меркаванага выступу былога міністра ўнутраных спраў Юрыя Караева перад сілавікамі. У ініцыятыве сцвярджаюць, што на запісе развітальная прамова экс-міністра да супрацоўнікаў губазік. Прамоўца кажа пра тое, што сілавікі выратавалі краіну. А што ж рабіць з пратэстоўцамі? А давайте даведамся ўжо зараз, ды паслухаем меркавана былога міністра, які нагаварыў ужо для сябе не на один криминальный артикул. Мы во многом не угадали. Мы действительно, как все говорят, генералы готовятся к старой войне. Готовились к такому, что вот как в 2010 году. Это ошибка. И войска, и ОМОН к этому готовили. Жизнь показала совсем другое. Жизнь показала, что все те площади и их разгон и на этом разошлись уже нет. Противник другой, он более маневренный, он одновременно бьет во всех местах, причем не только по месту, но и по тематике, и больше всего в информационном пространстве, растаскивает нас по времени, по заводам, по вузам, и вот у вас на все хватило сил. И я скажу так, вот эти вот первые 4 дня, когда группы атаки, о которых уже знает даже президент, вместе с ОМОНом и внутренними войсками спасли страну, перевели это уже в такое более затяжное, но все же более спокойное русло, где у нас появилась возможность одуматься, уже планировать, а не просто отбиваться, уже нападать самим и в конце концов перейти к захватам превентивным или на расходе, или во время, но и к преследованию противника. Вот как в Чечне, да, пока большие массы солдат, там, действуя бригадами, отбивались от мелких укусов снайперов, гранатометчиков противника, то шло в неправильную сторону. Как только группы спецназа по 15 человек стали находить боевиков в их лагерях, да, и у тех земля под ногами загорелась, их родная, кстати, земля. Вот, а русские солдаты их гоняли на своей земле, только уже не солдаты, а спецназовцы типа вас. И тогда и смогли переломить от Чеченской войны. И здесь у нас также мы уже стали входить на их территорию, мы уже стали их преследовать, и мы уже с остальными органами национальной безопасности, с комитетом, с армией, с погранвойсками их преследуем. И они уже бегают от нас. Я вот чем больше думал над всем этим, тем больше туповатые, недалекие, в большинстве своем, вот правильно говорят, жирные обыватели, они никогда ни за кого. Они за то, чтобы им жилось лучше и спокойнее. Дальше 5 метров вокруг себя они не видят. Они нисколько не считают. У них вот потребности ограничены. Их личное благосостояние. Потом они начинают размышлять о сути, какой могла быть бы страна. Они очень легко поддаются влиянию извне, когда готовые выводы преподносятся журналистами, политологами, телеграм-каналами и так далее. Сами они анализировать и думать не всегда умеют ни государевые, ни люди. А мы с вами государевые, которые на обеспечение этого населения, его личного обывателя, работаем. Они неблагодарны нам. Благодарны они будут, когда нас лишатся, и когда они похудеют до костей и вспомнят, какая была страна. А может проанализировать, кто ее выбирал. Как и хочется, так им попробовать этого. Ну, суки, ешьте. Ну, потом же назад ничего не вернем. Не имеем права мы им дать попробовать сравнение, как могло бы быть. Еще раз вам спасибо. Преследуйте тех, кто угрожает нам с вами. Особенно СКВ. Все бросайте и находите эту тварь и убирайте. Вот мое вам такое наставление. Спасибо. Ответное слово говорил
новый, там, как называется, антикризисное управление, там, после Конституционного совета. Я говорю, так, президент, вспомнил фильм «Корона Российской империи», где в Париже два царя делили корону Российской империи и тоже поддерживали буржуазные западные спонсоры целую операцию, но им для символа нужно было убрать корону Российской империи, и теперь чекисты, неуловимые мстители, кто такие, как вы, не позволили им этого сделать, чтобы все смеялись. А потом президент еще говорил, и у меня родился мем. Он сказал, что ну хорошо, что вот так легко, не с войной, но с бедой научилось белорусское общество. И я говорю, новый мем. Синие жопы спасли страну. До свидания. Спадарства, ну ось такое аўдыо у нас уласна спадар Олег у студыі ініцыятыва Байпол. Вітаю. Добрый вечер. Спадар Олег, у прынцыпе мы ўжо чулі падобныя злівы. Гэта вось і Вадзіма Зайцева, які там прапановваў забіць, узарваць машыну Павла Шеремета, што ў прынцыпе потым адбылося ў 2016 годзе. Таксама было прызнанне Мікалая Карпенкова, на той час яшчэ кіраўніка Губазіку, пра тое, што трэба там і страляць у галаву, адбіваць мазгі ў пах. Ці вось гэтае прызнанне Юрыя Караева можа чымсьці здзівіць, нешта там ну, чымсьці адрозніваецца вось гэтае прызнанне от попередних, что мы уже чули? Но оно в том же русле, что и предыдущие признания известных нам персонажей. Что может только удивить, что это слова экс-министра внутренних дел, то есть человека, который возглавлял главный правоохранительный орган Республики Беларусь. И мы из этого ролика, из этих слов узнали, какое у него отношение к гражданам Беларуси. Адкуль гэта вызвана? Вот, ну, в прынцыпе, калі разважаць з пункту гледжання, што Юрый Караев, выступаючы перад супрацоўнікамі Губазіку, таксама выступае перад беларусамі, і ён зневажае беларусаў адначасова. На якую рэакцыю ён разлічвае? Ну, трудно сказать, что в голове у этих людей, они живут в ином мире. Этот высший командный состав силового блока, генералитет, полковники, они действительно как прилетели из другой планеты. Наверное, они еще живут той идеологической обработкой Советского Союза, откуда они все родом. И до сих пор думают, что по границам нашей Родины рыщет враг, который так и ждет, как напасть на нас и всех уничтожить. А они, такие светлые парни, защищают страну от этого врага. Только непонятно, кого они защищают. Они защищают территорию или народ. Потому что... Альбо уладу одного человека, правда? Да, либо своего господина, повелителя, как они там называют его. Тут яшчэ вось што цікава. Апрача вось гэтых зняважлівых слоў на адрас беларусаў, мы чуем цікавую інфармацыю адносна таго, што ну, сілавікі былі не падрыхтаваныя да пратэстаў. Прынамсі, так вынікае меркавана з гэтага выступу Юрыя Караева. Вы як лічыце, ці сапраўды гэтае сведчанне ну, з'яўляецца вось падставовай, што сапраўды яны чакалі такіх пратэстаў, як у 2010 годзе, ну, досыць нешматлюдных у параўнанні з 2020. Ну, тут несколько аспектов в этой проблеме. Да, они не ждали такой массовости, потому что 26 лет, 20 там, последних лет активной жизни Лукашенко на посту главы государства, и протестов все тише и тише. Люди привыкли уже к этой жизни, и он уже состарился. Все тихо ждали, когда он мирно там, передаст власть либо наследнику, либо организует какие-то выборы. Даже многие поверили, что на старость лет человек захотел войти в историю как первый, о чем он сам не раз говорил, как первый руководитель, который сохранил независимость и передал эту независимость следующему правителю. Да, они понимали, что будет какое-то протестное настроение, но не ожидали такой массовости. И вот эта вот массовость этих протестов, поскольку массовость была вызвана и теми масштабами фальсификаций, которые произошли 9 августа, просто это коснулось каждого. Этот обман зашел в дом каждого белоруса. Они готовились подавлять эти протесты жестко, жестоко, о том, что это была подготовленная акция со стороны силовиков, говорит тот факт, что
вот эти зверства, которые происходили 9-11 августа, они происходили во всех РУВД города Минск. Там отличилась не только ЦИП Окрестина и ВС Окрестина. Фрунзенский РУВД, Первомайский РУВД, Заводской, все РУВД, во всех в центральной РУВД. Это могло происходить только по единому приказу. Тады адкуль пытанне, адкуль вось такая жорсткасць у гэтых сілавікоў, у міліцыі, у адносінах да пратэстоўцаў. Хіба што мусіць быць нейкая ідэалагічная апрацоўка. І менавіта гэтай ідэалагічнай апрацоўкай займаліся Карпянкоў, Караеў, альбо да яго яшчэ Ігор Шуневіч, да прыкладу, таксама жорсткі характар меў. Ну, в том числе и, возможно, это, как вот многие говорят, и не раз это озвучивалось, возможно, это был какой-то социальный эксперимент. И хотели проверить, насколько уже покорен стал народ Беларуси, разогнать эти протесты жестко и посмотреть, будет ли реакция. И вот обратной реакции никто не ожидал. Но следует заметить, что вот карьера Юрия Караева началась после разгона цыганского поселка под Могилевым. Вот тот случай, когда пропал сотрудник ГАИ и подозревали, что его похитили граждане цыганской национальности, лица цыганской национальности, а потом официальное следствие установило, что это было самоубийство. Тогда министром был Шуневич, а Караев замминистра, командующий внутренними войсками. И именно он возглавлял ту операцию по зачистке цыганского поселка. Шуневича сняли с должности за то, что он не принес извинения, а человека, который командовал разгоном, назначили министром. Но Наталья Качанова мусила выбачиться перед ним. А человека, который командовал разгоном, назначили министром внутренних дел. А чему тогда сняли Караева? Ну, потому что то, что произошло в августе и в сентябре, вот эта жестокость, я так предполагаю, что каким-то образом надо было вывести эту фигуру, поскольку он был раздражителем. А Кубраков не такие раздражняльные, на ваш погляд, вот зараз? Ну, это звенья одной цепи. Мы же все помним, как командир Минского ОМОНа признавался в верности и таланту главнокомандующего Кубракова, как Карпенков в том же ролике, который мы публиковали ранее, слова благодарности тоже там высказывал. Але разом з тим, ось, глядзіце, Лукашенко ставіць намеснікам міністра Карпянкова, сумнавядомага кіраўніка Губазіку, так? І гэта таксама вельмі адыёзная фігура. Аднак Караеў страчвае сваю пасаду, а Карпянкоў адваротна ідзе на павышэнне. Ну, внутреннюю кухню сложно там разобрать, почему так произошло. Но, видимо, в том числе, как вот он и в этом видео признается, что не ожидали таких протестов, может, и в этом его вина. Неправильно докладывал о ситуации в стране. Глядзіце, разам з тым Юрый Караеў праводзіць нейкія паралелі з Чачнёй, так, з Чачэніяй, з вайсковымі, з ваеннымі дзеяннямі, з вайной. Гэта пра што кажа? Пра тое, што міністэрства разглядае вось гэтае супрацьстаўленне як супрацьстаянне, як вайну? Ну, я согласен с теми комментариями, которые от граждан доносятся из различных ресурсов. Это психология оккупанта, когда то население, они так и называют население страны, не является тебе родным, когда ты не причисляешь себя к народу, они не являются для тебя согражданами. Ну, поэтому отношения... Як і для Ігора Шуневича, до речі, який по походженню українець, правда, з Луганску. Ну, Игорь Шуневич таким не отличался. Что там было бы при Шуневиче, это только домыслы и догадки. І ўсё ж такі, вось гэтыя злівы, якія публікуе Байпол, яны з'яўляюцца перыядычна. І, напэўна, што ёсць яшчэ распавесці, вось паказаць чарговае, магчыма, дно для беларусаў, хаця і ўсе так ведаюць, што ўнутры гэтых людзей. Ну, пока анонсировать мы не будем, у нас есть там определенные материалы, наработки. Но главная сейчас задача, это задача всех нас, не забыть то, что произошло. То, что произошло, это не должно повториться, оно повторится, если мы не добьемся правды, если мы не добьемся справедливости, если мы не восстановим законность и правопорядок. Для ініцыятывы Байпол дзень міліцыі гэта свята ці ўсё ж такі гэта сумная нагода нейкая? Ну, какой может быть уже праздник, когда имидж милиции просто уничтожен? Он уничтожен, в инициативе Байпол основной костяк – это бывшие сотрудники, и в том числе действующие сотрудники органов внутренних дел. Но если милиционер сейчас боится
не то что боится, он стыдится своей формы. Он приезжает на работу по гражданке, а там достает из пакета форменное обмундирование и переодевается, если он боится и стыдится зайти в магазин в этой форме. Ну, сложно сказать. Хотя, конечно, профессиональный праздник, не все те, кто остались в рядах органов внутренних дел, совершали эти зверства и преступления. Многие из них там добросовестно выполняют свою работу. Но сложно оставаться в стороне, когда твой бывший министр, когда твои командиры отдают такие преступные приказы, пусть они в этот раз непосредственно тебя не коснулись, но завтра можешь их получить и ты. Дзякуй вам вялікі. Ініцыятыва «Байпол» спадар Олег быў у нашай студыі. Ну і, канешне ж, простыя беларусы таксама нешта жадаюць айчынным міліцыянтам. Мы выйшлі на вуліцы Менскую і папрасілі гэтае віншаванне альбо гэтыя словы адрасаваць усім праваахоўным органам. Давайте послухаем. Достойнее, наверное, должны вести себя. Ну а так, я вам скажу, что особых... Лично с моей стороны... Я сталкивался с ними, ну, в большинстве они более-менее вели себя нормально. Да, я тоже не знаю. Ну, порядочно себя вести, ну, соблюдать законы, конституцию, все. Больше ничего не надо. Ну, уважать свой народ. Здоровья, счастья им хочу пожелать. Они и так молодцы. Стоят на страже нашей страны. Пускай они ведут себя так, как хотели бы, чтобы с ними себя люди вели. Вот и все. Думаю, у меня нет желания даже разговаривать на эту тему. Быть людьми. Просто быть людьми. Ничего, спасибо. Что я могу пожелать? Здоровья. Я им пожелаю здоровья. И, наверное, хочется им пожелать любви от своих близких. Уважения, чтобы они понимали, что они делают, зачем делают и как делают. А Родину заставлять не надо любить. Ее любит всем сердцем, внутри каждый человек. Ну, чтобы с народом были они, конечно, что мы можем сказать, ну, с людьми, а не с Александром Григорьевичем. Вот что мы можем сказать. Понимаете? Лукомор – это лукомор, ну, а люди – это люди. Крепитесь, они все равно выйдут. Если мужей, если закинули, то извините. Я просто не хочу эти комментарии, я не люблю, извините. У каждой структуры есть своя специфика работы. Кто-то укладывает минуату в этом здании, кто-то работает дубиналом. Я скажу откровенно, независимо от того, что сейчас праздник весенний, я имею в виду скоро 8 марта, ваш женский международный день по всему миру. Поэтому, чтобы были добрее. И наши, независимо спецслужбы, вообще любые, войска, сам же служивый был, бывалый. Поэтому хочу сказать, чтобы были добрее к народу, и все у нас получится. За счастье, за мир. Я хочу пожелать, чтобы у них было большое желание нам, гражданам, помочь. Я уважаю милицию. Она нас бережет, она нам помогает. Но бывают случаи, когда немножко с одной и с другой стороны есть заблуждение. Ну, понятно, скажу, чтобы им здоровье им, ихним семьям, здоровье всем. Ну, это самое главное, правильно? А вообще, ну, как бы, закон есть закон, чтобы смотрели, не нарушали его. Ни хорошего, ни плохого, так что пока займу нейтралитет на самом деле. Но неприятно, скажу честно. Можно я промолчу? Ничего хорошего. Я пожелаю им здоровья и терпения, как и всем нам остальным. Потому что в наше тяжелое время действительно нужно кому-то образумиться, кому-то достоверно узнать информацию. Вот, просто ситуацию нужно решать немножко по-другому. Вести себя, скажем так, сдержанно, культурно, выполнять просто свои обязанности, скажем так, как это мы представляем, так скажем, так как мы выходцы или, так скажем, все еще придерживаемся традиций советского человека. Вот. Поэтому такие требования и к милиции. Последних инцидентов нету. Хочется все-таки, чтобы были совестливыми и честными. На народ все-таки. Главное защищать народ, а не кого-то одного. Пожелать им здоровья хотел бы. Пожелать им в рамках закона работать. И все.
Тым часам у Вільні сцвярджаюць, што беларускі КДБ выкарыстоўвае інтымныя сувязі, каб вербаваць літоўцаў на тэрыторыі Беларусі. Літоўская выведка сцвярджае, што КДБ цікавяць супрацоўнікі паліцыі, службы аховы дзяржаўнай мяжы, службы аховы кіраўніцтва, суддзі, палітыкі, супрацоўнікі стратэгічных кампаніяў, дзяржаўных і муніцыпальных ведомстваў, журналісты, якія рэгулярна ездзяць у Беларусь. Аднак завербаваць айчынныя КДБшнікі спрабуюць у першую чаргу, канешне ж, грамадзянаў Беларусі. З адной з такіх асобаў на умовах ананімнасці паразмаўляла і наша калега Марыя Арцбашева. Добрый день. Распавядзіце, калі ласка, пра ваше затрыманне, што, якім чынам яно адбывалася, за што? Здравствуйте. Меня задержали 1 февраля, задержали довольно в необычных условиях, не на марше, не на митинге, не на каких-то пикетах и так далее. Вот, задержали по подозрению в незаконной предпринимательской деятельности, завезли в заводское РУВД. Это было задержание в план контрольная закупка. Вот, в заводском РУВД провели со мной опрос, и мы приехали уже ко мне домой изымать то, что я якобы распространяла и продавала. Вот, по прибытию назад в РУВД я встретилась с сотрудником КГБ, сама того не особо желая. Вот. И дальше была такая беседа в районе 15-30 минут, не могу точнее сказать. Вот. В ходе этой беседы меня пытались, скажем так, завербовать, то есть предлагали сотрудничество. Вот, я сказала, что я не намерена не доносить, не сдавать никого из тех, кого я знаю, тем более, что я рассказывала такую историю, что я, в принципе, никого и не знаю. Вот. Требовала адвоката и требовала соблюдения своих прав. Но, естественно, никто этого выполнять не собирался. Вот. Ну, а скажыце, вось, калі вас спрабавалі вербаваць, так, ці былі нейкія пагрозы, ціск, ці, можа быць, ужыванне гвалту у дачыненні да вас? Ну, меня не били, меня вообще пальцем не трогали, потому что, возможно, из-за того, что я использовала такую тактику, как нападение, лучшая защита — это нападение, и я проговаривала вслух все то, чего я боялась, что они будут со мной делать. То есть я говорила, что вы меня будете бить, я говорила, что вы, имея мой телефон без пароля, уже можете занести туда какую-то информацию и, скажем так, пришить мне какое-нибудь уголовное дело. Вот. На все на это они шли, естественно, на попятную и говорили, что ничего подобного не будет, и что у меня достаточно других там фотографий или видео, по которым меня можно просто бесконечно садить по статье 23-34. В принципе, напугать меня им удалось, но это я уже поняла, когда приехала в Окрестино. То есть изначально я вела себя неуверенно, насколько это было возможно в тех обстоятельствах. Вот. А уже когда приехала в Окрестино, то тут меня, конечно, повело немножко, у меня в голову полезли всякие плохие мысли, но через сутки приблизительно я оклемалась, и, в общем-то, больше никто из сотрудников КГБ со мной не общался. Общались только сотрудники Следственного комитета, насколько я понимаю, это было уже на пару дней позже. Вот, но там не было попыток вербовки, ничего. То есть единственная попытка вербовки была именно в РУВД, и там был сотрудник КГБ и был сотрудник АБЭП, видимо, какой-то из начальников. Ну, как мне показалось, как его называли остальные. Ну, а скажите, чему вы вырашили адмовиться, так, от этой вербовки? Ну, потому что, скажем так, я идейная, поэтому, ну, естественно, это не в моих, как бы, правилах сдавать людей. Ну, то есть это было очевидно, что я буду отказываться, поэтому, видимо, мне и дали какое-то время подумать, и в конце спросили, какая процентная вероятность того, что я буду сотрудничать или не буду. Я сказала, что процентная вероятность достаточно низкая. Ну и вот после этого, чтобы вы понимали, приблизительно это было в 6 часов, а в 6:30 я совершала хулиганские действия, размахивая руками. То есть это случилось ровненько после разговора с сотрудником КГБ. Посмотрели, что от меня толку особого нет, и вот посадили на 7 суток и отпустили, пока, слава богу, меня никто не трогает больше. Дзякуй вялікі. А мы размаўлялі з асобай, якая з мэтай сваёй бяспекі пажадала застацца ананімнай. Марыя Арцбашева, Белсат.
Нават у прафесійнае свята міліцыя працягвае выконваць сваю чорную працу. Сёння ўвечары ў Наваполацку міліцыя масава затрымлівае мясцовых актывістаў у межах крымінальнай справы. Ужо вядома пра 8 затрыманых, сярод іх Алена Гурчонак і Юлія Шэлепін. Па папярэдняй інфармацыі іх затрымалі на 72 гадзіны. Пакуль невядома, што інкрымінуюць затрыманым. Тым часам спадарства ёсць добрая навіна. Вось вы таксама пішаце ў інтэрактыўным чаце пра тое, што вызвалілі блогерку Ольгу Токарчук, што праўда пакуль пад падпіску. Будзем сачыць далей за дадзенай сітуацыі. Ввогуле, чым ёсць сёння дзяржаўная палітыка ў Беларусі, якую ролю ў генеральнай лініі выконвае міліцыя, паразважаем разам з метадолагам і філосафам Уладзімірам Мацкевічам. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Владзімір, ці ў вас ёсць хоць нейкая нагода альбо жаданне павіншаваць айчынных праваахоўнікаў з прафесійным святам? Нема такога жадання і нема такой нагоды, бо сёння міліцыя выконвае функцыю акупацыйных узброеных сілаў і фактычна паводзіць сябе як антынародная ўзброеная сіла. Вось гэта антынародная ўзброеная сіла, якая зверху падтрымліваецца на самым высокім узроўні, я маю на ўвазе Лукашэнкам, ці можам мы ў дадзеным выпадку казаць пра дзяржаўны тэрор? Так, менавіта так, гэта сёння і трэба адзначаць, бо гэта тэрарыстычная, нават не магу сказаць улада, бо улада ўсё ж таки патрабуе нейкай легітымізацыі. На сённяшні дзень арганізаваная злачынная групіроўка кантралюе дзяржаву і амаль прыватныя ўзброеныя сілы, прыватызаваныя, так скажем, дзяржаўныя сілавыя структуры цалкам ёй падпарадкоўваюць. Она іх трымае шантажом, подкупам, і кругавой парукай. Так ці інакш Лукашенка ставіць на тэрор, бо іншага, наколькі я разумею, выйсця, іншых аргументаў у яго няма. Сапраўды нема. Ёсць, акрамя тэрору, яшчэ подкуп, карупцыйныя схемы, як прывабіць на свой бок, скажем, не самую сумленную частку грамадства, але падаецца, што сённяшняя эканамічная сітуацыя памяншае такія магчымасці для улады падкупаць. Як калісьці падчас лібералізацыі казалі, праз сацыяльны кантракт прывабліваць для сябе прыхільнікаў. Вось гэтыя магчымасці амаль што вычарпаныя, некаторыя рэсурсы яшчэ застаюцца, таму стаўка робіцца менавіта на тэрор. Аднак, калі казаць пра тое, колькі гэты дзяржаўны тэрор можа працягвацца, мы маем самыя розныя прыклады. Напрыклад, чырвоных кхмераў, якія цягнуліся каля 3-4 гадоў, аднак мільёны забітых. Былі таксама такія рэжымы, як Кадафі, былі розныя дыктатарскія рэжымы у краінах паўднёва-амерыканскіх. Спадар Владзімір, наколькі доўга можа цягнуцца гэтая палітыка дзяржаўнага тэрора, калі мы кажам пра Беларусь перадусім? Сапраўды, калі спасылацца на сусветныя прыклады, я б не прыцягваў кхмераў ці нейкія там усходнія прыклады нееўрапейскіх краінаў, а глядзеў бы на еўрапезаваныя краіны англасаксонскага свету, Лацінскай Амерыкі, і непасрэдна еўрапейскія краіны. Мы бачылі прыклады тэрору у Грэцыі падчас чорных палкоўнікаў. Мы ведаем тэрарыстычныя рэжымы у краінах варшаўскай дамовы, кшталту Румыніі і Албаніі. Так што суцешыць чымсьці беларусаў, што гэта можа скончыцца, калі будзе пройдзена пэўная рыса ці дасягнута дно, я не магу. Проста сумленнасць
веданне гісторыі і гэтых працэсаў не дазваляе сеять такія спадзяванні. Таму можна разумець, што без ахвяраў такія рэжымы скінуць амаль немагчыма. Іншая справа, што ахвярнасць, гатоўнасць да рашучага супраціву яна можа проста дэмаралізаваць тых, хто сёння вось мы бачым на гэтых здымках. Бо у іх нервы таксама не жалезныя, і у іх ужо пачаўся працэс разлажэння, скажем так, і дэмаралізацыі. Вось яны пакуль трымаюцца на падпітках там грашовых, на запалохванне там і так далей, але эрозія ўжо пачалася. І нам патрэбна мужнасць, рашучасць, каб ось мірным, негвалтоўным чынам давесці іх да немагчымасці выконваць свае абавязкі, дэмаралізаваць гэтую цёмную сілу. Для гэтага трэба ўключаць таксама і контрпрапаганду, накіраваную менавіта на іх. Бо адна з галоўных задачаў інфармацыйнай вайны – гэта дэмаралізацыя праціўніка. Ну ось дэмаралізаваны, напрыклад, Юрый Караеў, былы міністр. Напэўна, спадар Владзіміра, вы чулі гэты аўдыёзліў ад ініцыятывы «Байполы». Што цікава, палітолог Валерый Карбалевіч заўважае на сваёй старонцы ў Фейсбуку: самае знамянальнае ў гэтым выступе тое, што ім фактычна беларускі народ аб'яўляецца ворагам дзяржавы, ці дакладней рэжыму. Вы згодны з такім вызначэннем ось гэтай прамовы? Так, я з гэтага і пачаў таксама, я тут цалкам з Валерыем згодны, але калі я кажу пра дэмаралізацыю, тут трохі іншае маецца на ўвазе. Тое, што ў іх няма маралі і сумлення ніякага, пра што і сведчыць гэтыя словы Караева ў гэтым роліку. Я думаю, што там шмат такіх, як ён, у гэтых структурах. Дэмаралізацыя праціўніка на вайне – гэта пазбаўленне яго веры ў іх перамогу і веры ў тое, што яны адстойваюць нейкую справядлівасць. Бо, ведаеце, калі мне там распавялі, што у машыне, дзе сядзелі гэтыя касманаўты, якіх прывезлі для разгону дэманстрантаў, пакуль у іх быў перапынак, яны слухалі па сваіх прыладах песню «Войны свету» Брута, Михалка. І вось яны іх, скажем, рыхтуюць да вось гэтых гвалтоўных дзеянняў, накачваючы іх усведамленнем таго, што нібыта яны за добро, за штосьці светлае, яны абараняюць нейкі парадак і так далей. Дэмаралізацыя іх заключаецца ў тым, што мы ім даводзім, што гэта не светлы бок, не на светлым баку. Яны не праўду абараняюць, яны не краіну ахоўваюць, а яны менавіта гвалтуюць, што яны злачынцы. Злачынцы не ў тым сэнсе, што мы абавязкова іх там будзем караць, сажаць, калі ўлада зменіцца, а ў тым, што хай сабе пакараныя будуць менавіта тыя злачынствы, якіх будуць даказаныя, але яны ўсе на баку цёмнай сілы, злачынцаў. Яны абараняюць злачынны рэжым, арганізаваную злачынную групіроўку. І вось гэтае ўсведамленне трэба да іх даводзіць нейкім чынам. Пакуль, на жаль, нам гэта не ўдаецца. І веру ў перамогу іх таксама, бо яны трохі натхняюцца зараз тым, што пратэсты трохі прыціхлі, прынялі іншую форму, і яны думаюць, што яны перамагаюць. Вось гэтае ўяўленне пра перамогу, яно трохі натхняе іх на гэтыя дзеянні. Пазбавіць іх гэтай упэўненасці ў перамозе. Спадар Владзіміра, то калі вельмі коротка сказаць, то якая ж тады будучыня беларускай міліцыі вы бачыце як філосаф? Я б бачыў гэта прыкладна так, як Саакашвілі абышоўся з грузінскай міліцыяй, карумпаванай да апошняга супрацоўніка.
як толькі там будзе магчымасць там стварыць часовы ўрад, там змяніць палітыку, калі нашы, так бы мовіць, прыйдуць да ўлады, усе людзі, сённяшнія супрацоўнікі ў пагонах павінны быць звольнены адразу. Гэта не значыць, што ўсім будзе забаронена потым прыйсці зноў на службу, да, трэба будзе разглядаць кожны выпадак асобна, але адначасова проста ўсе яны павінны быць звольнены. Это не так проста, і не трэба прымаць гэта за рэцэпт, бо хтосьці павінен будзе абараняць парядак, да, павінны быць там застацца там участковыя там і так далей, да, ГАИ, даішнікі і так далей, да? То бок гэта непростая задача, але іншага рашэння напэўна няма. Ну, я напэўна думаю, што і самае галоўнае гэта адказнасць перад сваім народам за сваю працу і за тое, што сілавікі лічаць праўдай на сваім баку. Дзякуй вялікі. Владзімір Мацкевіч, метадолог і філосаф, быў з намі на відэасувязі. Ну а я дзякую за ўвагу. З вамі быў Віталь Бабін. На развітанне прапаную паглядзець віншаванні з днём міліцыі, якія дасылаюць нашыя гледачы. Прыемнага прагляду і памятаем, што не народ для ўраду, а ўрад мусіць служыць народу Беларусі, у тым ліку і айчынная міліцыя. Гадзіна. Час на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Дали вот этот карт-бланш, да, вот эту возможность, делай, что хочешь. И тебе за это ничего не будет. Падарунак да Дня міліцыі. Апублікавалі выказванні чарговага высокага сілавіка. В 2020 году нам также был брошен вызов. Колькі ў Беларусі сілавікоў і колькі яны зарабляюць? Для того, чтобы поддерживать производство на некоторых предприятиях, мы тратим деньги. Небывалых вяршынь дасягнуў дзярждоўг Беларусі. Колькі ж мы вінныя цяпер? Сёння дзень міліцыі. Лукашенко віншуе і раздае ўзнагароды. А тым часам ініцыятыва былых сілавікоў «Байпол» апублікавала аўдыёзапіс, на якім, імаверна, былы міністр унутраных справаў называе беларусаў тупаватым і недалёкім народам, ды заклікае сілавікоў прыбіраць пратэстоўцаў. Свята і чорныя будні міліцыі ў сюжэце Анастасіі Русецкай. У дзень беларускай міліцыі Александр Лукашенко уручыў генеральскія пагоны сілавікам. Как бы пафосно это ни звучало, для меня вы представляете передовой отряд армии, добра, созидания, людей творческих и, самое главное, нацеленных на результат. Лукашенко упэўнены, праваахоўнікі здольныя абараніць дзяржаўны лад і нейтралізаваць пагрозы эканоміцы ды мірнаму жыццю беларусаў.
Міністр унутраных справаў Іван Кубракоў заявіў, беларуская міліцыя гатовая забяспечыць парадак падчас магчымых вулічных пратэстаў вясной и ўжо працуе на профилактику. Мы знаем тех людей, которые призывают. И если вы помните, когда на всебелорусское собрание пытались тоже некоторые призвать на улицу, устроить хаос, все эти люди были установлены, задержаны и привлечены к установленной законом ответственности. Тым часам ініцыятыва BYPOL, куды ўваходзяць былыя сілавікі, якія адмовіліся служыць рэжыму, замест віншавання ў нагоды Дня міліцыі выклала новы аўдыязапіс. На ім чалавек з голасам падобным да экс-міністра ўнутраных справаў Юрыя Караева разважае, як трэба змагацца з пратэстоўцамі і сцвярджае, што сілавікі ўратавалі краіну. Преследуйте тех, кто угрожает нам с вами. Особенно СТБ. Все бросайте и находите эту тварь и убирайте. Сілавікоў на запісе называюць государовымі людзьмі, а беларусаў тупаватым і недалёкім народам і тлустымі абывацелямі. Гэтак Караеў тлумачыць жнівеньскае збіццё наведнікаў сталічнага супермаркету «Алми». А потом президент еще говорил, и у меня родился мем. Он сказал, что хорошо, что так легко, не с войной, но с бедой научилось белорусское общество. И я говорю, новый мем. Синие жопы спасли страну. До свидания. Гэткімі словамі і пад апладысменты паводле ініцыятывы BYPOL экс-міністр скончыў развітальную прамову да працаўнікоў ГУБАЗік. Былы старэйшы пракурор Генпракуратуры кажа, што закон у нашай краіне цягам дзесяцігоддзяў адсоўваўся на другі план. А за ўжыванне празмернай сілы прыцягнуць да адказнасці работнікаў органаў унутраных справаў было складана заўсёды. Апагеем стаў 2020 год. Все они отделались максимально увольнением, либо дисциплинарным взысканием, а зачастую, когда там, как выразился герой этой аудиозаписи, просто синяки и синяя пятая точка, так это даже поощрялось как профилактика правонарушений и преступности. Поэтому то, что они делали в августе, в принципе, для них привычно. Словы меркаванага Караева пракаментавала Святлана Тихановская. Запіс пераканаў яе ў тым, што пратэстоўцы, цытата, «усё рабілі слушна» і што другой хвалі пратэсту рэжым не вытрывае. Гэтая прамова напамін не маўчаць, не згаджацца, не спыняцца, інакш яны прывыкнуць, што можна ўрывацца ў нашыя бальніцы, школы, крамы, дамы і прыстаўляць нам рулю да скроні, а потым прыдумляць мемы і смяяцца над тысячамі змучаных і згвалтаваных людзей. А з якімі словамі ў дзень міліцыі да праваахоўнікаў хацелі б звярнуцца беларусы? Быть людьми. Просто быть людьми. Соблюдать законы, конституцию, все. Больше ничего не надо. Уважать свой народ. Пускай они ведут себя так, как хотели бы, чтобы с ними себя люди вели. Вот и все. Здоровья, счастья им хочу пожелать. Они и так молодцы. Чтобы с народом были они, конечно, что мы можем сказать, с людьми, а не с Александром Григорьевичем. З леташняга жніўня ў Беларусі завялі 2407 крымінальных справаў экстрэмісцкай накіраванасці. Сюды ўключана ўсё ад нанясення на сцены абразлівых надпісаў да гвалту ў дачыненні сілавікоў, паведаміў старшыня следчага камітэту Іван Наскевич. Настолько дали вот этот карт-бланш, да, вот эту возможность делай, что хочешь, и тебе за это ничего не будет. Мы видим по ситуации в Бресте, когда человека застрелили в затылок, это умышленное убийство. А в результате человека, который погиб, признали виновным. У выніку пратэстаў, што выбухнулі пасля прэзідэнцкіх выбараў, фізічна пацярпелі, былі арыштаваныя ды затрыманыя тысячы чалавек. Прынамсі 5 асобаў былі забітыя падчас пратэстаў або ў падзеях з імі звязаных. Анастасія Русецкая, Белсат. А напярэдадні міліцэйскага свята міністэрства збірала прадстаўнікоў розных падраздзяленняў на здымкі святочных ролікаў. Але пастановачнае відэа не прыкрые тых сапраўдных, дзе міліцыянты здзекуюцца з беларусаў. Пра склад міністэрства ўнутраных справаў і тое, колькі мы ім плацім за здзек з нас, распавядзе Юлія Цяльпук. Адвучыўся, прысягнуў служыць народу, а пайшоў служыць дзяржаве. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі налічвае 69 тысячаў супрацоўнікаў і грамадзянскага персаналу. Найбольш занята ў самых органах – 39 тысячаў. Унутраныя войскі – гэта каля 14 тысячаў асобаў, грамадзянскі персанал – каля 16 тысячаў. На 100 тысячаў чалавек у Беларусі прыпадае 726 сілавікоў МУС. Гэта на сотню менш, чымся ў Расіі і ўтрая больш, чымся ў Францыі. Беларускі міліцыянер карыстаецца з шэрагу дзяржаўных ільготаў і прывілеяў, найбольш прывабная з якіх на жытло.
Суддям, прокурорским работникам, старшим участковым инспекторам милиции и участковым инспекторам милиции органов внутренних справаў, особам радового и начальницкого складу следчага комитета, органов финансовых расследований, комитета державного контролю, арендное жилье представляется мясцовыми выканаўчымі и распарадчымі органами не позднее за 6 месяцев после прызначения на посаду. Заробак шараговага супрацоўніка бруднымі 1100 беларускіх рублёў. Палкоўнік міліцыі зарабляе 2500 у той час, калі медыянны заробак у краіне не дацягвае да 1000. Заробкі міліцыянтам плоцяць з падаткаў беларусаў супраць дзясяткаў тысячаў, якіх летась міліцыя і іншыя сілавыя падраздзяленні узнялі дручкі і зброю. В 2020 году нам также был брошен вызов. И сотрудники милиции, и военнослужащие внутренних войск этот вызов приняли. И несмотря на сложную оперативную обстановку, несмотря на угрозы сотрудникам милиции, угрозы нашим семьям, мы выстояли. 293 злачынствы супраць міліцыянтаў здзейснілі пасля сфальсіфікаваных выбараў прэзідэнта. Пра гэта паведаміў начальнік менскай міліцыі Михаил Грыб. Сярод крыўдзіцеляў былы амапавец Уладзімир Шустаў, які атрымаў 3 гады зняволення за нібыта напад на супрацоўніка міліцыі. Эти фашисты, которые просто избивали меня, это все видно. И суд, думаете, слушал это? Он не слушает это. Я белорус, а вы кто? Вы белорусы или кто вы? І шэраг іншых былых супрацоўнікаў, якія засталіся на баку беларускага народа. Таксама жанчыны, як беларуска Наталья Херше, якую асудзілі на 2,5 гады калоніі за супраціў. Ці маці дваіх дзяцей з Берасця Дар'я Полякова, якой далі хатнюю хімію, нібыта парвала куртку міліцыянту. Тэрміны для мужчынаў яшчэ больш жорсткія. Полевание на іншадумцев протягивается. На улице Славинского заметил мужчину, который наносил на бетонный забор герб «Погоня». В его личных вещах обнаружены трафарет и баллоны с красной краской. Юлия Тяльпук, Белсат. Крымінальную справу Сергея Ціхановскага до конца месяца перададуць прокурору для далейшага накіроўвання ў суд. Пра гэта заявіў старшыня следчага камітэту Іван Наскевіч. Цэлы шэраг эпізодаў злачыннай дзейнасці саўдзельнікаў ужо вылучаныя ў асобнай вытворчасці, накіраваныя ў суды. У тым ліку маем ужо абвінаваўчыя прысуды. Што тычыцца самога Ціхановскага, мяркую, што найбліжэйшым часам мы выставім яму ўжо канчатковае абвінавачанне. На мінулым тыдні Сергею Ціхановскаму працягнулі тэрмін утрымання пад вартаю до конца красавіка. Блогера і палітыка затрымалі 29 траўня на перадвыбарчым пікеце ў горадні. Яго вінавацяць паводле 3 артыкулаў. У арганізацыі або ўдзеле ў масавых беспарадках, у замінанні працы Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідзія Ярмошына ўжо заяўляла, што праходзіць у справе ў якасці пацярпелай, а таксама ў распальванні варожасці. Сергею Ціхановскаму пагражае да 16 гадоў пазбаўлення волі. У вытворчасці следчага камітэту таксама застаецца і крымінальная справа, датычная каардынацыйнай рады. Як распавёў Іван Наскевіч, канчатковае абвінавачанне ўсім фігурантам паводле яе сфармулююць пасля таго, як следчыя атрымаюць заключэнне адной з найважнейшых экспертызаў. Мяркуецца, што гэта будзе яшчэ ў сакавіку. Каардынацыйную раду стварылі з ініцыятывы Святланы Ціхановскай для пераадолення палітычнага крызісу і дыялогу з уладамі. Але 20 жніўня Генпракуратура распачала супраць аб'яднання крымінальную справу, адзначыўшы, што яе дзейнасць скіраваная на захоп улады. Некаторыя з фігурантаў гэтыя справы перабываюць пад вартаю, іншыя за мяжою і абвешчаныя ў вышук. А тым часам Святлана Ціхановская працягвае візіт па еўрапейскіх дзяржавах. З Фінляндыі яна накіравалася ў Партугалію. Пра што з кіраўніцтвам гэтай краіны прадстаўніца Беларусі будзе весці гаворку напярэдадні прыняцця 4-го пакету санкцыяў, высвятлялі мае калегі. Еўразвез рыхтуе 4-ы пакет санкцыяў супраць уладаў Беларусі. З гэтай нагоды каманда Святланы Ціхановскай плануе шэраг сустрэчаў з прадстаўнікамі еўрапейскіх краінаў. На чарзе перамовы за кіраўнікамі Партугаліі. Мы сапраўды спадзяемся, што гэтая сустрэча прынесе плён для беларускага народа. Будзем казаць, безумоўна, пра спыненне гвалту, пра паліт зняволеных,
Потому што для Партугаліі гэта тэма сапраўды блізкая. Партугалія таксама жыла шмат гадоў пры дыктатуры і таксама зведала вось гэты досвед палізнявольных. Таму мы спадзяемся на больш актыўную падтрымку у вырашэнні палітычнага крызісу ў Беларусі пры дапамозе Партугаліі. Адной з галоўных мэтаў сваёй міжнароднай працы каманда Святланы Ціхановскай ставіць пабудаванне пляцоўкі для дыялогу з Лукашенка. Паводле дарадцы Ціхановскай Франка Вячоркі, да гэтага кроку ўладаў мусіць падштурхнуць палітычны ды эканамічны крызіс. Цяпер праца развязу ў кірунку Беларусі вядзецца па двух праектах. Гэта усеабдымны план дапамогі, які ўключае ў сябе дапамогу на час рэформаў, так званы пераходны перыяд, і макрадапамогу на выпадак сыходу Лукашэнкі і аднаўлення эканомікі. А другое гэта працяг ціску эканамічнага, тое, што мы называем санкцыйнымі спісамі. Франк Вячорка не выключае, што ў гэтыя спісы трапяць адказныя за суды над журналістамі ды палітычнымі лідарамі, таксама тыя, хто спансаруе рэжым Лукашэнкі. Пазаўчора Святлана Ціхановская правяла перамовы з прэзідэнтам Фінляндыі Саули Нііністэ. З 4 да 7 сакавіка запланаваныя візіты ў Партугалію і Швейцарыю. Надзея Бельская, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Яшчэ 8 асобаў праваабаронцы прызналі зняволенымі з палітычных матываў. Цяпер у нашай краіне 270 палітвязняў. Працягваюцца і рэпрэсіі супраць адвакатуры. Чарговых 3 сумленных адвакатаў пазбавілі ліцэнзіяў. Пра тое ж, што цяпер адбываецца ў судах, распавядзе Ігор Станкевіч. 2 гады хіміі з накіраваннем у папраўчую установу запатрабаваў сёння пракурор для валанцёра штабу Віктара Бабарыкі Антона Бяленскага. Антона затрымалі 10 жніўня і абвінавацілі ў актыўным удзеле ў групавых дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Віну Антон прызнаў часткова, ад апошняга слова адмовіўся. Заўтра абвесцяць прысуд. Да, он там находился, но там в это время находились тысячи просто белорусов, и то, что он попался, я тоже считаю, что это только потому, что он был у Виктора Дмитриевича в штабе. Старшыня следчага камітэту Іван Наскевіч сёння хваліўся сотнямі крымінальных справаў, звязанымі з пратэстамі. Ажно 650 справаў скіраваныя ў суды, 500 з іх ужо разгледжаны. Між тым ніводнай справы за гвалт і катаванні з боку сілавікоў па сённяшні дзень не заведзена. Са жніўня з поствыбарчага перыяду падраздзяленнямі камітэту заведзена 2407 крымінальных справаў экстрэмісцкай скіраванасці. Сюды ўключана ўсё, ад нанясення на сцены абразлівых надпісаў да гвалту ў дачыненні супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Працягваецца і адміністратыўны пераслед грамадзянаў. Гэтак РУС у Ждановічах раніцай затрымаў жыхара жылога комплексу Пірс Іллю Квачэнку. Раней ён адмовіўся здымаць нацыянальны сцяг з балкона. Напярэдадні у мужчыны за гэтага канфіскавалі аўтамабіль. Суд над ім мае адбыцца заўтра. Приехали просто поддержать человека в такой ситуации, то, что творится, это незаконно, я думаю. Он, как и многие из нас, попал вот под этот каток снимания флагов, непонятных санкций за вывешенные флаги, и вот этих смешных историй про одиночный пикет. Я полагаю, у него будет такая история. Сёння праваабарончая арганізацыя Freedom House апублікавала штогадовую справаздачу «Свабода ў свеце 2021». Арганізацыя адзначае, што ў Беларусі адсутнічае незалежная судовая сістэма, а права на справядлівы суд не выконваецца. Ігор Станкевіч, Белсат. Новы антырэкорд. Дзяржаўны доўг Беларусі сягнуў максімуму за ўвесь час назіранняў. Павялічваецца і бюджэтная дзірка. Паводле Міністэрства фінансаў, сёлета дэфіцыт бюджэту складзе больш за 2 мільярды долараў. Што пра гэта думаюць эканамісты, ведае Надзея Бельская. Амаль 60 мільярдаў рублёў столькі назбіралася дзяржаўнага доўгу ў нашай краіне. На дзень 1 лютага ён пабіў гістарычны максімум. Адносна валавога прадукту ў краіны памер запазычанасці больш за 38%. Набліжаецца да крызісу 2016 года. Сам па сабе вялікі доўг – гэта рэчаіснасць мноства краінаў, але розніца ў тым, на што ідуць сродкі. Если в европейских странах и в России деньги чаще всего шли на помощь населению, на компенсацию каких-то выпадающих доходов, то в Беларуси основная поддержка пришлась на госсектор, на поддержание на плаву государственных заводов.
І тут здолелі б дапамагчы пэўныя рэформы, якія рэгулярна анансуюцца чыноўнікамі рознай велічыні, але яны так і застаюцца на паперы. Напрыклад, план падзяліць прадпрыемствы на катэгорыі, закрыць стратную вытворчасць і перападрыхтаваць работнікаў. Гэткім шляхам мог пайсці беларускі металургічны завод. Прадпрыемства цалкам залежыць ад дзяржаўных датацыяў. Міністэрства фінансаў забрала абавязкі па крэдытах перад банкамі. Сродкаў няма нават на выплаты заробкаў. Штомесяц гэта больш за 6 мільёнаў долараў крэдытных грошай. Для того, чтобы помогать людям с доходами, иногда дешевле просто начать раздавать им деньги. Ведь сейчас для того, чтобы поддерживать производство на некоторых предприятиях, мы тратим деньги и на сталь, и на электроэнергию, и на зарплаты работников. Акрамя БМЗ маем і Гомсельмаш, прадпрыемства, якое некалькі разоў было на мяжы закрыцця. Але шторазу дзяржава, не шкадуючы грошай падаткаплатнікаў, ратавала завод. Але пры такой міграцыі хто цяпер будзе плаціць за шырокія жэсты? Мог бы IT-сектар, але буйная яго частка цяпер у працэсе актыўнай рэлакацыі пасля хвалі дзяржаўнага тэрору. Надзея Бельская, Белсат. Беларусы мірныя людзі, але неўзабаве кожнага з нас змогуць прызнаць экстрэмістам. Праваабаронцы перакананы, што такую небяспеку для грамадства нясе праект закону аб супрадзеянні экстрэмізму. Болей пра гэта ў размове адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся з вамі. Усяго самага добрага. Беражыце сябе.